Уявіце, чалавек, які знайшоў крыж Еўфрасіні Полацкай, адкрыў свету Купалу, Коласа і Богдановича і напісаў першую гісторыю Беларусі, за што быў расстраляны. Гэты чалавек Вацлаў Ластоўскі. Ён усё жыццё працаваў дзеля Беларусі. У 1910-м яго кніга «Кароткая гісторыя Беларусі» упершыню паказала Беларусь як асобную краіну са сваёй гісторыяй, мовай і культурай. Гэта быў інтэлектуальны і культурны адказ на расейскую прапаганду, якая сцвярджала, што ніякіх беларусаў няма. Потым ён стаў прэм'ер-міністрам БНР, а ў 1920-х дырэктарам дзяржаўнага музея і акадэмікам Акадэміі навук. Ластоўскі арганізоўваў экспедыцыі, даследаваў беларускую культуру і менавіта пад яго кіраўніцтвам знайшлі крыж Еўфрасіні Полацкай. Але ў 1937 годзе яго абвінавацілі ў стварэнні нацфашысцкай арганізацыі і расстралялі. Сёння яго імя ведаюць не ўсе, але без Ластоўскага не было б беларускай гісторыі такой, якой мы яе ведаем.